Жыхары вёскі Люшнева Баранавіцкага раёна жартуюць, што тут прайшоў ураган тарнада, але насамрэч нікому не да жартаў. Менавіта гэтай і некалькім суседнім вёскам дасталося больш за ўсіх. Амаль кожныя некалькі метраў паваленыя дрэвы і нават зламаныя апоры ліній электраперадач. І гэта далёка не адзіная вёска, што надоўга засталася без святла. Произошло отключение 60 трансформаторных подстанций, в результате чего было обесточено более 658 жилых домов. Было также отключено 5 МТФ, но в результате хорошей и успешной работы наших электриков, энергетиков, все это было в кратчайшие сроки восстановлено. У Люшнева ад стыхіі сур'ёзна пацярпелі і некалькі дамоў. Літаральна ўшчэнт разбураны дах на доме. Тут жыве шматдзетная сям'я Жылінскіх. У Сяргея і Вольгі сямёра дзяцей. У момант, калі ураган абрушыў на іх дом дрэва, дарослых дома не было. Когда ехали обратно, мы уже такой вот стихия тут случилась. Страшно, конечно. Дети не пострадали, слава Богу. Ураган пришел. Ну и повалило дерево. Вот если б не стоявший рядом дуб, упало бы два, и неизвестно, чем бы кончилось это все. Будем делать, будем восстанавливать, и чем быстрее, тем лучше. Усяго з даха на доме Жылінскіх сарвана больш за 80 лістоў шыфера. Трэба цалкам перасцілаць. А на малочна-таварным комплексе Люшнева баранавіцкай птушкафабрыкі, якая адкрылася ўсяго 5 гадоў таму, страты яшчэ больш. Тут вецер цалкам сарваў дах аднаго з будынкаў. Кажуць, што стыхія разбушавалася настолькі, што кавалкі металапрофілю адляталі на 100-200 метраў. Крышу сняла, подняла и снесло около 200 метров металлопрофиля. И, значит, и крышу по самому комплексу около 70 листов насчитали, снесло. Затраты, конечно, большие. Будем своими силами, директор сказал, будем разбираться. Вот уже сегодня приступили. В результате сильных порывов ветра, порывы были более 13 метров в секунду, пострадало на территории города Барановичи Барановского района значительное количество зданий и сооружений. Точное количество этих зданий в настоящее время подсчитывается, но по предварительным данным это пострадало более 15 жилых домов, частных жилых домов, более 20 хозпостроек, опять же пострадал сельский дом культуры в деревне Перховичи, МТФ в деревне Люшнево, пострадал также сеносклад в деревне Иванковичи. В настоящее время ведутся активные работы по восстановлению этих зданий и сооружений. Стыхія не абмінула і сельскагаспадарчыя угоддзі. Толькі навокал той жа вёскі Люшнева ад ветра палегла некалькі сотняў гектараў рапса, жыта і пшаніцы. Уборачныя работы часова прыпынены.